Хто пераможа? Кантрабанда цыгарэт і затрыманне фураў альбо блакаванне мяжы. Літоўска-лукашэнкавае супрацьстаянне працягваецца. Я выходжу, роўна 5 гадоў таму ў шпіталі памёр збіты лукашыстамі Роман Бондаренко. І якая супольная будучыня чакае краіны, падзеленыя сёння вайною? Беларуска-украінскі форум Астроўскіх шукае адказы. Серада, 12 лістапада, 20 гадзіна, аб'ектыў. Я, Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. «35 літоўскіх кампаній прапанавалі інавацыйныя спосабы барацьбы з кантрабанднымі метэазондамі з Беларусі. Гэта і механічныя пасткі, і сеткавыя модулі, і лазерныя сістэмы. Тым часам у нашай краіне ўсё ж застаюцца тысячы літоўскіх фураў і прычэпаў, а літоўскія перавознікі не толькі губляюць грошы праз прастой транспарту, але яшчэ і павінныя заплаціць за стаянку. Працягне тэму Ірына Дарафійчук. Паводле Літоўскай нацыянальнай асацыяцыі аўтаперавознікаў Лінава з Беларусі не могуць выехаць каля 1500 грузавікоў і каля 3000 прычэпаў з грузам. Тавары ў некаторых з іх хутка псуюцца. Каля сотні кіроўцаў з грамадзянствам розных краінаў таксама захраслі ў Беларусі. Праца перавознікаў паралізаваная. Есть возможность, что мы не возвратим технику, потом мы потеряли клиентов. Мы потеряли водителей, потому что водители, видя, что делается, они уезжают работать в Польшу. Тым часам літоўскія перавознікі, паводле падлікаў Лінавы, за мінулы тыдзень ужо заплацілі ў бюджэт Беларусі каля 5 мільёнаў еўраў. Пасля кангрэсу ў Вільні перавознікі адмовіліся ад ідэі блакаваць дарогі на знак пратэсту, але склалі рэкамендацыі для ўраду краіны. Паводле ж літоўскага ўраду, Беларусь афіцыйна адмовіла ў просьбе выпусціць заблакаваныя аўты. Сёння быў атрыманы адказ кіраўніка памежнай службы Беларусі на ліст Літвы. Згоды на адкрыццё эвакуацыйнага калідору для літоўскіх і еўрапейскіх перавознікаў няма. Нашыя прадпрыемствы ўсё яшчэ трымаюць у закладніках. Менск цвердзіць, што хоча як найхутчэй залагодзіць сітуацыю, але Вільня, маўляў, парушыла шэраг міжнародных пагадненняў. Таму очевидно, что сложившаяся ситуация выходит за рамки полномочий пограничных ведомств обеих стран. Принято решение, что дальнейшие переговоры с литовской стороны будет заниматься Министерство иностранных дел, потому что следующие меры должны в себя включать целый комплекс политических, дипломатических решений. Міністр замежных справаў у Літвы Кястутис Будрыс настойліва раіць ураду краіны не паддавацца на ўмовы, што ставіць Беларусь, і спасылаецца на падтрыманне Злучаных Штатаў, дзе ён цяпер з візітам. Літоўскі еўрадэпутат Дайнюс Жалімас да салідарнасці і больш прынцыповых захадаў заклікае еўразвяз. Любой запрет перевоза любых белорусских товаров, и нужно искать другие рычаги давления для того же Лукашенко, потому что поверить в то, что режим этого не делает, может опять человек, который оторван от реальности. Але калі дзеяннямі Лукашэнкі кіруе Крэмль, жорсткія захады не дапамогуць, мяркуе палітолог Павел Усаў. Агульная ізаляцыя і канфрантацыя паміж афіцыйным Менскам, Беларусю, з Літвой і Польшчай будзе гуляць толькі на руку Маскве. А вось спробы знайсці нейкія кропкі для дыялогу і для адлігі якраз такі могуць аслабіць уплывы Расіі ў Беларусі. Мяжу з Беларуссю Літва закрыла цалкам да канца лістапада. Гэта адказ на кантрабанду цыгарэтаў з тэрыторыі Беларусі з дапамогай метэазондаў. Праз гэтыя атакі Менску неаднаразова прыпынялася праца аэрапортаў у Вільні і Коўне. Ірына Дарафійчук, Белсат. Роўна 5 гадоў таму ўначы з 11 на 12 лістапада ў шпіталі хуткай дапамогі ў Менску памёр Роман Бондаренко. Хлопца даставілі моцна збітым з цэнтральнага РУУС, куды яго прывезлі з ягонага ж двара. Хлопец абараняў бела-чырвона-белыя стужкі і быў жорстка збіты лукашыстамі. Аднак Генеральная пракуратура прыпыніла крымінальную справу па факце смерці маладога чалавека. Грамадскасць падазрае ў датычнасці да забойства канкрэтных асобаў з найбліжэйшага атачэння Лукашэнкі. Тэму працягне Вітаўт Сіўчык.
Роман Бандаренка. Так сёння выглядае помнік на магіле 31гадовага мастака. Я выходжу. Гэта былі ягоныя апошнія словы ў дваровым чаце плошчы пераменаў. 12 лістапада 2020 Романа Бандарэнкі не стала. Напярэдадні ў Менскі дворык на скрыжаванні вуліцаў Кахоўскай і Чарвякова прыехалі асобы ў масках, якія пачалі зрываць бел-чырвона-белыя стужкі. Калі Роман выйшаў, на яго напалі і б'ючы кінулі ў мікрааўтобус. Выкрадзенага хлопца даставілі ў цэнтральны РУС, адкуль ён трапіў у рэанімацыю хуткай дапамогі ў стане комы з вялікім ацёкам мозгу, закрыты чэрапна-мазгавой траўмай і субдуральнымі гематомамі. У тыя дні кіраўнік МУС Іван Купракоў прызнаў, хлопца сапраўды забілі. Міністр унутраных справаў адмаўляе адказнасць за смерць Бандарэнкі, заявіўшы, што ён быў забіты ў бойцы з цывільнымі. Справу каментаваў і Лукашенко. Все же милицию начали обвинять в очередной раз. Я позвонил генеральному прокурору и сказал генералу Шведу: возьмите под серьезнейший контроль это уголовное дело. Тады узурпатар публічна заявіў, што Роман Бандарэнка быў п'яны, спаслаўшыся на вынікі нібыта экспертызы. Вось толькі апублікаваныя медычныя высновы не паказалі ніякіх слядоў алкаголю ў крыві забітага. За публікацыю рэжым адразу ж арыштаваў доктара Артёма Сарокіна і журналістку Тутбай Кацярыну Барысевіч. Забойства Романа Бандарэнкі ў чарговы раз паказала маральнае аблічча тых, хто ўтрымлівае ўладу, нават у параўнанні з іншымі аўтарытарнымі рэжымамі. Напрыклад, у Польшчы ў 1984 годзе выкралі і забілі ксяндза Ежы Папялушку, капелана апазіцыйнай салідарнасці. І тады камуністычныя улады, каб панізіць напружанасць у грамадстве, асудзілі да рэальных тэрмінаў 3 афіцэраў службы бяспекі, а пракурор нават патрабаваў расстрэлу. У Беларусі ж праз 5 гадоў пасля падзеяў ніхто не панёс ніякой адказнасці, а асобы, якіх грамадства падазрае ў датычнасці да забойства, наадварот, узвялічаныя рэжымам. Напрыклад, Дмітрый Баскаў, якога Лукашенка прызначыў сенатарам. Альбо Наталля Эйсмонт, якая захавала сваю пасаду прэс-сакратаркі узурпатара. Ленточки – это же вторично. Нам нужны головы. Паводле расследавання Байпол, менавіта яны прысутнічалі на плошчы пераменаў увечары, калі быў выкрадзены Роман Бандарэнка. Першы ўдар нанёс баксёр Дмітрый Шакута, а баец СОБРу Яўген Ціманоўскі мэтанакіравана ударыў Романа галавой аб зямлю пры пагрузцы ў мікрааўтобус. В круг подозреваемых, безусловно, подлежат включению и все остальные члены СОБРа, в чьем служебном бусе Роман провел более 20 минут до передачи его в тяжелейшем состоянии сотрудникам ОМОН. Таксама згодна з расследаваннем на месцы былі асабістая доктарка Лукашэнкі Алена Казак, тэлевядоўца і сястра кіраўніка БТ Ганна Эйсмонт, хакеіст Павел Волчак і ягоная жонка Жанета. Тым часам Генеральная пракуратура прыпыніла крымінальную справу паводле факту смерці Романа Бандарэнкі ў верасні 2021 у сувязі з, цытата, неўстанаўленнем асобы, якую належыць прыцягнуць у якасці абвінавачанай. Віталь Ціўчык, Белсат. Сёння неабыякавыя беларусы ладзяць акцыю памяці Романа Бандарэнкі ля амбасады Беларусі ў Вільні. На месцы працуе наша калега Кацярына Єрусалімская. Каця, вітаю цябе і табе слова. Вітаю тэлегледачоў Белсату, вітаю студыя. Мы зараз знаходзімся ў Вільні, каля амбасаду Беларусі. Тут ужо 5-й год сустракаюцца людзі, не толькі беларусы, але таксама і літоўцы, і успамінаюць, ушаноўваюць памяць Романа Бандарэнкі, які быў забіты праз рэжым Лукашэнкі. Пакуль акцыя толькі пачынаецца, людзей яшчэ не шмат, але мы бачым гэтыя сімвалічныя нашыя стужкі бел-чырвона-белыя, шмат сцягоў беларускіх, украінскіх. Тут таксама шмат партрэтаў стаіць беларускіх палітвязняў, людзі нясуць кветкі, шмат аўтаў праязджае міма і таксама сігналіць, што таксама успамінаюцца пратэсты 2020 году. Я спадзяюся, што людзей будзе падыходзіць все больш і больш. А зараз я хочу паразмаўляць тымі, хто ўжо ёсць на месцы, каб запытацца, што для іх гэтыя даты, і хто для іх ввогуле такі
Роман Бондаренко. Я тут бачила Сергея Спарыша, гэта былы палітвязень Беларусі. Сергей, добрый вечер. Хто для вас такі Роман Бондаренко? Гэта сімвол Беларусі, ці гэта проста ахвяра рэжыму Лукашэнкі, ці хтосьці іншы? Мы зашмат размаўляем пра ахвяраў. Нам трэба больш гаварыць пра герояў. Некалькі дзён назад таму я размаўляў з адным вядомым мастаком беларускім. Ён аб гэтым сказаў: беларусам патрэбен нацыянальны гераічны эпас. Гэтага нам не хапае. Хопіць размаўляць толькі пра ахвяраў. То бок для вас гэта такі сімвал Беларусі. А хто яшчэ для вас сімвал, акрамя Романа Бондаренкі? Ці яго можна ўжо паставіць у адзін радок, напрыклад, з Мікалаем Статкевічам, пра якога вы так шмат распавядаеце? У нас много герояў. І Мікалай Статкевіч, і Ольга Калеснікава, і шмат іншых. Добра, дзякуй вялікі. Тут ўжо збіраюцца людзі нават з офісу Святланы Ціхановскай. Я хачу злавіць яшчэ вельмі выдатную дзяўчыну Марго Ворыхву. Марго, прывітаю, вельмі рада цябе сёння тут бачыць. Скажы, што для цябе гэты дзень і хто для цябе такі Роман Бондаренко? Добрый вечер. Так, для мяне гэты дзень, гэта момант, калі мы ўсе ўспамінаем пра тое, што ў нас ёсць такі абавязак, які быў выказаны Романом Бондаренко, пра тое, што трэба выходзіць на вуліцу, і мы разумеем, што гэта менавіта тая гісторыя, якая вельмі празрыста нам паказвае, які быў застаецца рэжым Лукашенка. Ён забівае людзей. Мы павінны ўсе пра гэта памятаць, і кожны год мы ўжо на працягу 5 год выходзім у гэты дзень на вуліцу, каб ўсё ж такі ушанаваць памяць гэтага выдатнага чалавека. Дзякуй вялікі, Марго. Я хочу сказаць так, што людзі збіраюцца, тут уже шмат людзей. Мы хуценька вернемся сюды на гэтую акцыю, а пакуль перадаю слова студыі. Каця, дзякуй вялікі. Яшчэ пабачымся. Кацярына Єрусалімская працуе ў Вільні цяпер на акцыі памяці Романа Бондаренка. Ну і мне застаецца падзякаваць не толькі Каце, але і ўсім беларусам за памяць пра нашых герояў і да іншых тэмаў. Ну што ж, у першай акумулятарнай кампаніі прайшлі ператрусы. Пра гэта паведаміла выданне «Зеркала» са спасылкаю на ўласныя крыніцы. Сузаснавальнік кампаніі Віктор Лемяшэўскі, як паведамлялі медыі, звязаны з набліжаным да Лукашэнкі функцыянерам і меркаваным забойцам Романа Бондаренкі Дмітрыем Баскавым. З інфармацыі журналістаў з офісу забралі дакументы і затрымалі дваіх менеджераў. Сам Лемяшэўскі застаецца на волі. Першая акумулятарная кампанія і яе ўласнік сталі вядомыя ў 2018-м у сувязі з рэзананснай справай будоўлі акумулятарнага заводу пад Берасцем. Тады занепакоеная экалагічная бяспека і супраць прадпрыемства пратэставалі мясцовыя жыхары. У выніку Лемяшэўскі прадаў долі будучага заводу. Сярод пакупнікоў быў Баскаў. Ну што ж, вы будете смяяцца, але заўтра другі энергаблок беларускай АЭС ізноўку будзе спынены на планава-папераджальны рамонт. Хаця, калі АЭС рамонт, ўсё-такі гэта не да смеху. Пра гэта паведаміла Міністэрства энергетыкі. Ведомства падкрэслівае, што працы запланаваныя згодна з рэгламентам тэхабслугоўвання атамных станцыяў. Заяўляецца, што падчас працаў правядуць дыягностыку і рамонт абсталявання і тэхналагічных сістэмаў, а таксама пракантралююць стан трубаправодаў і металічных канструкцыяў. Акрамя таго, у рэактары заменяць 25% адпрацаванага паліва. Скрадзены трапіў у ДТЗ або заблукаў і не можа паведаміць пра сябе. Такія асноўныя версіі знікнення 14-гадовага Максіма Зяньковіча разглядае цяпер міліцыя. Пра гэта распавёў начальнік бярэзінскага РАУСу Вадзім Канапацкі. Па звестках на сённяшнюю раніцу абследаваныя каля 3000 гектараў тэрыторыі 69 населеных пунктаў і 10 кіламетраў ракі. У пошуках бяруць удзел больш за 2000 чалавек. Акрамя міліцыянтаў і ратавальнікаў дапамагаюць працаўнікі лясгасу, валанцёры і 8 вадалазаў. Задзеяна 300 адзінак тэхнікі, квадракоптары, пошукавыя сабакі. Нагадваем, падлетак знік 8 лістапада каля 10-й раніцы. Ён з'ехаў на ровары з вёскі Карбаўское Бярэзінскага раёну ў невядомым кірунку. З таго часу ніякіх ягоных слядоў знайсці не атрымалася.
У Беларусі часцей і часцей рэгіструюцца захворванні на адзёр. З інфармацыі дактароў вірус пераважна завозяць з Расіі. Хто б сумняваўся. А большасць хворых не былі прышчэпленыя. Летась у краіне зафіксавалі 754 выпадкі адру. Гэта самы высокі лік за апошнія 3 дзесяцігоддзі. Напрыклад, годам раней выпадкаў было ўтрая меней. Цяпер у Менску і рэгіёнах праводзяць дадатковую вакцынацыю медычных працаўнікоў. Дактары нагадваюць пра важнасць вакцынацыі дзяцей. Іхная доля сярод хворых сягае 40%. І рэкамендуюць прайсці вакцинацию дарослым пасля 35 гадоў. Адзёр, вострае віруснае захворванне праяўляецца ў выглядзе высокай тэмпературы, кашлю і характэрных высыпанняў па ўсім целе. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціхановская наведала тэхналагічную канферэнцыю Web Summit, што прайшла ў сталіцы Партугаліі Лісабоне. Паводле інфармацыі прэс-службы АПК Ціхановская ўзяла ўдзел у дыскусіі прадпрымальніцтва як права чалавека. Акрамя таго, яна правяла сустрэчы з камісарам Рады Еўропы ў правах чалавека і віцэ-прэзідэнткай Еўракамісіі ў справе тэхналагічнага суверэнітэту, бяспекі і дэмакратыі. У межах канферэнцыі Ціхановская таксама паўдзельнічала ў адкрыцці стэнду беларускіх прадпрымальнікаў-эмігрантаў «Тэхналогіі без межаў». Краіны, падзеленыя вайною. На замку не толькі мяжа паміж Беларусю і Украінаю. На паўзе палітычныя, эканамічныя, культурніцкія ды іншыя стасункі. А якія ж перспектывы? Ці адрозіцца супраца паміж суседнімі краінамі ў будучыні? Гэтыя пытанні, між іншага, абмяркоўваюцца удзельнікамі форуму Астроўскіх ва ўкраіне. Таму працягне Алесь Яшченка. Стан афіцыйных палітычных адносінаў паміж Менскам і Кіевам практычна нулявы. На гэткім жа ўзроўні эканамічныя кантакты, а стасункі ў галіне бяспекі, спалучэнне адкрытай канфрантацыі і вымушанага прагматызму. Пра гэта сведчыць даследаванне індэкс беларуска-украінскіх адносінаў, зробленае ініцыятывою Free Belarus Center. Яго прэзентавалі падчас экспертнай часткі форуму Астроўскіх у Львове. Самое ж даследаванне не толькі пра афіцыйныя кантакты Менску і Кіева. Ускладнилась ситуация с легализацией для белорусов. Яна и ранее не была простой, и яна погоршилась после повномасштабного ворвания России в Украину и уделу режима Лукашенко в этом ворвании. Это, конечно же, отбилось на ставлении до белорусов. Пра не найлепшае стаўленне да беларусаў ва ўкраіне сведчаць лічбы іншага даследавання, праведзенага інстытутам «Палітычная сфера». Яго вынікі таксама былі рэпрэзентаваныя на экспертнай частцы форуму Астроўскіх. Калі скласці тых, хто ставіцца да беларусаў хутчэй дрэнна і вельмі дрэнна, атрымаем палову ўсіх апытаных украінцаў. Ну, если опять взять там 22 год, да, за точку отсчета и идти дальше к 25, то мы видим, что негативная тенденция, она касается не только белорусского государства, также есть негативная тенденция, связанная с тем, что внимание к белорусскому демократическому движению также падает. Што ж рабіць для паляпшэння сітуацыі? Паводле Паліны Бродзік, беларускія дэмакратычныя сілы мусяць каардынаваць паміж сабою дзеянні ў пабудове кантактаў ва ўкраіне. Поездки ва ўкраіну іх прадстаўнікоў важныя, але трэба намагацца пашыраць кантакты. Мне падаецца, што ад паездкі да паездкі насамрэч мала што прасоўваецца наперад. Тут сапраўды павінна быць нейкі больш тактычны падыход і лепшае разуменне сітуацыі. І ўзмацненне ўзаемадзеі не толькі з народнымі дэпутатамі Украіны, але таксама і з прадстаўнікамі офіса прэзідэнта, там профільнымі міністэрствамі і так далей. Другая палітычная частка форуму Астроўскіх адбудзецца ў Кіеве 14-15 лістапада. Удзел у ёй возьмуць беларускія і украінскія палітыкі, дыпламаты і эксперты. Алесь Яшченка, Белсат. Ну што ж, у аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіны ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну а інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем бадай самым энергічным маім калегам Алесем Залеўскім. Дзякуй, Валер, за комплімент. Вітаю, шаноўныя. Прэм'ер-міністрка Літвы пацвердзіла атрыманне з Беларусі прапановы аб перамовах
и заявила об позитивных сигналах из Менску. Что ж, оценим перспективы открытия мяжи. Ну и, натурально, 5-я гадавіна со дня смерти Романа Бондаренки. Чекаем у нашей студии Вольгу Кучаренко, сестру загінулага на площади перамен у Менску. Ну і таксама, спадарства, чакаем і вашага актыўнага ўдзела. Літаральна праз момант распавяду, якім чынам. Ну што ж, гледачы, пастаянныя гледачы і глядачкі Белсату ведаюць, якім чынам можна ўзяць удзел. А я для ўсіх астатніх яшчэ раз нагадаю, што толькі калі для вас гэта бяспечна. Дарэчы, інструкцыя па тым, як бяспечна глядзець Белсат, она заўсёды змяшчаецца ў нас у апісанні да нашых трансляцыяў. А удзельнічаць можна, калі глядзіце нас на Ютубе, праз стрым-чат, у прыватнасці, акрамя вашых меркаванняў, каментароў па тэмах, закрананых у студыі. Таксама прапановваем паўдзельнічаць у нашай апытанцы. Сёння яна будзе прысвечаная Роману Бондаренку. І такое пытанне, ці будуць пакараныя забойцы Романа Бондаренкі? 3 варыянты адказу, што так, пасля змены рэжыму, маецца на ўвазе на нейкі дэмакратычны, а не на такі ж самы рэжым. Ёсць варыянт так, але пакараюць не самых галоўных, а знойдуць кагосьці там левага, скажем так, альбо самых вось гэтых дробных, а галоўных не пакараюць. І трэці, песімістычны варыянт зусім, што не пакараныя не будуць. Калі ласка, галасуйце, будзем сачыць за вашымі меркаваннямі. Ну а мы пераходзім адразу да першай нашай асноўнай сённяшняй тэмы. Зрэшты, это першая тэма, яна такой ужо з'яўляецца апошнія тыдні 2. Улады ў Менску правялі сёння адразу некалькі медыйных івентаў, каб паказаць, што Беларусь зацікаўленая ў залагоджванні крызісу на літоўскай мяжы. Кіраўнік дыпламатыі Рыжанкоў і прэс-сакратарка Лукашэнкі Эйсмант выказваюць гатовасць да перамоваў найбліжэйшым часам. Але чаму уладам проста не выпусціць літоўскія фуры? У чым перашкода? Абмяркуем гэтае пытанне неўзабаве з Валерам Карбалевічам, а пакуль фактура. Ну што ж, там наконт фактуры спачатку з дакладамі Лукашэнку выступілі кіраўнік памежнага камітэту Константин Моластаў і міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў. Тым часам беларускі МЗС правёў брыфінг для амбасадараў краінаў Еўразвязу, падчас якога выклаў сваё бачанне крызісу на мяжы і прэтэнзій да літоўскага боку. Прытым, афіцыйная Вільня наагул аспрэчвае факт перамоваў з Беларусю. Паводле міністра замежных справаў Літоўскай рэспублікі Будрыса, Лукашенко бярэ закладнікаў і спрабуе перакруціць усю сітуацыю ў нейкае нібыта непаразуменне, якое патрабуе перамоваў. Гэта падманлівае паведамленне для ўсіх, бо сутнасць у тым, што на Літву было здзейсненае штосьці накшталт гібриднай атакі. Тым часам літоўскія перавознікі ўжо заплацілі каля 5 мільёнаў еўраў у беларускі бюджэт за нібыта ахову цяжкавікоў на адмысловых стаянках. Вядомы ў Літве палітык, былы старшыня Канстытуцыйнага суда, цяпер дэпутат Еўрапарламенту Дайнас Жалімас, сцвярджае, што гэта адказнасць літоўскіх лагістычных кампаніяў, якія, нягледзячы на рызыкі, працягвалі весці бізнес з Расіяй і Беларусю. Ну, але ці гатовая Вільня нават пад ціскам ЗША пайсці насустрач Менску ў справе адмены санкцыяў на калійнае ўгнаенне? Вось што адказаў палітык. Запрет перевоза товаров Беларусь-Калия – это принципиальный запрет. Причины никакие не устранены. Я бы так сказал даже наоборот, потому что если одного другого там политического заключенного Лукашенко отпускает, то нельзя забывать о 1000 других, о тех, о которых судьба может быть вообще неизвестна. И в конце концов, почему эти санкции вводились. Это и сотрудничество с Россией в агрессии против Украины, и преступления против человечности. Это все не устранено.
Што ж, рэдкая магчымасць, пакуль падключаецца наш госць, зірнуць вашы каментары, шмат каментароў пра Рамана Бандарэнку, будзем яшчэ зачытваць іх, але ёсць і вось пра ўжо цяпер агучаную тэму. Там ужо літоўцы заклікалі кіроўцаў страйкаваць у Беларусі, і тут і са смайлікам піша наш глядач, бо сапраўды, ну паспрабуй ты страйкаваць у Беларусі, хаця здавалася б, ну сапраўды лагічна, гэта ж не літоўцы там не пускаюць фуры назад дадому. З апошніх, так, няма яшчэ спадара Валера Карбалевіча, з гукам нас кепска чуў, ну але зараз паправім мы тэхнічна якасць гука з нашай студыі. З апошніх навінаў, так, і прэзідэнт Літвы Наўседа таксама пацвердзіў пра гатовасць Літвы ісці на перамовы з Беларусю, бо яшчэ да сённяшняга абеда такога разумення з боку Літвы не было. Болей таго, афіцыйная Вільня заяўляла пра тое, што ніякіх перамоваў не адбываецца, але Наўседа сцвярджае, што гэтыя перамовы маюць насіць толькі тэхнічны характар. Іншымі словамі, гэта толькі фактычна павінны памежнікі паміж сабой размаўляць на ўзроўні, якім чынам канкрэтна мы будзем выпускаць гэтыя фуры і там адкрываць гэтую мяжу і далей супрацоўнічаць па супрацьдзеянню гэтым зондам. Спадар Валер бачыў, прынамсі мы яго бачым. Спадзяюся, спадар Валер нас чуе. Вечар добры вам. Валер Карбалевіч, аналітык Радыё Свабода. Добрый вечар. Вітаю. Ура, все наладзілася. Спадар Валер, ну вось Вільня бачыць з Менску нейкія пазітыўныя сігналы. Наўседа кажа, што перамовы магчымыя, але на тэхнічным узроўні. З іншага боку, яшчэ памятаю ў пятніцу на мінулым тыдні міністр унутраных справаў з Літвы таксама бачыў сігналы, а дакладней рух нейкі на мяжы пазітыўны. Так, чым сёння, на вашу думку, можа сітуацыя адрознівацца ад вось апошніх дзён і што гэта могуць быць за сігналы? Ну, бачыце, з беларускага боку ідзе актыўнае некае шавяленне. Лукашенко 2 дні запар прымае міністраў, і якія дакладваюць яму пра сітуацыю на мяжы з Літвою. І сёння міністр замежных спраў Беларусі Максім Рыжанкоў правёў нават нейкі брыфінг для дыпламатаў, дзе патлумачыў беларускую пазіцыю, ну і прадэманстраваў гатоўнасць да перамоваў. А літоўскі бок глядзіць на сітуацыю трошкі інакш. Прэзідэнт Наўседа казаў пра магчымасць перамоваў толькі на тэхнічным узроўні, а не на палітычным ці нават на дыпламатычным. А літоўскі бок лічыць, што спачатку павінны быць ліквідаваны прычыны гэтага канфлікту. А прычына канфлікту вось гэтыя самыя кантрабандныя балёны, якія запускаюцца з тэрыторыі Беларусі і якія паралізуюць час ад часу працу аэрапорта Вільні. І вось пакуль беларускі бок не нейтралізуе гэтую небяспеку, датуль Літва не гатовая адчыняць мяжу. А беларускі бок, як бы ён нібы не чуе, што кажа Літва, ён гаворыць, давайце весці перамовы. І ўжо ў рамках гэтых перамоваў будзем рэгуляваць усе праблемы, якія ёсць. Вось пакуль на такім узроўні адбываецца перапалка, адбываецца абмен сігналамі з абодвух бакоў, і пакуль вот на сёння, на вечар выглядае, што пакуль кампрамісу не бачна. Не бачна, бо адзін бок не чуе другога, і другі не чуе першага. Спадар Валер, а навошта беларускаму боку такія высокія і, ну, не казалі яны, што это будуць усеаб'емлющыя, так, это слова ёсць, але, ну, такія шырокія перамовы з Літвой. Чаму Менску проста вось не выпусціць гэтых закладнікаў, так, у выглядзе гэтых фураў і кіроўцаў, якія цяпер знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, там плацяць шалёныя грошы, ну, і гэтыя ж перавознікі аказваюць ціск на афіцыйную Вільню. Ці проста Менск хоча за гэтым разам, за гэтымі перамовамі вырашыць больш пытанням, а не толькі пытання гэтых метэазондаў і адкрытай мяжы, а, напрыклад, і адмену санкцый на калійнае ўгнаенне і транзіт праз Літву? Ну, сітуацыя з фурамі, з грузавікамі, яна зразумелая. Беларускі бок кажа, вы зачынілі мяжу. Пакуль вы зачынілі мяжу, то ніякіх
ніякага праезду літоўскіх фур на тэрыторыю Літвы не будзе. То бок гэта шантаж. Гэта ціск, з дапамогай якога Мінск цісне на Літву. А чаму беларускі бок настаивае на палітычны ўзровень гэтых перамоваў? Ну, палітычны ўзровень – гэта прызнанне. Это прызнанне беларускіх уладаў за самастойны суб'ект палітыкі. Это прызнанне ў пэўным сэнсе дэ-факта тых чыноўнікаў, якіх прызначыў Лукашенко як легітымных прадстаўнікоў Беларусі. І это першы пункт, я б сказаў, гэта прызнанне. А што далей? Ну, ідэальны варыянт, так, магчыма, што і адмена санкцый, но наўрад ці, я думаю, што на гэтым этапе, на сённяшнім этапе, Мінск спадзяецца на адмену санкцый. Я думаю, што тут хутчэй ідзе пытанне пра некія такія, ведаеце, псіхалагічную перамогу. Вось літоўцы увялі забарону на праезд праз мяжу, а мы в адказ вось заблакировали фуры, і под нашим ціскам, под нашим шантажом літоўцы спужаліся, павярнулі назад, і мы атрымалі псіхалагічную перамогу. Это нешта падобнае на тое, што было пры закрыцці мяжы паміж Польшай і Беларусю месяцам таму, ці пару месяцаў таму. Ну, тады беларускі бок таксама, здаецца, не пайшоў на некія кампрамісы, і Польша была вымушана эту мяжу адчыніць. Вось. І в гэтым плане так, это логіка Лукашэнкі весці перамовы з пазіцыі сілы, падвышаць стаўкі, пагражаць, і ўрэшце рэшт праціўнік даць слабіну, адступіць, ну і мы перамаглі. Я думаю, што пакуль вот на гэтым этапе такая задача ставіцца. Пра адмену санкцый пакуль, мне падаецца, не ідзецца. Спадар Валера, а ці можам мы гаварыць пра тое, што ў Лукашэнкі імкненне гаварыць не толькі з пазіцыі сілы, але і з пазіцыі тэрарыста, скажем так. Ён шукае, як можна гандляваць, на чым можна згандлявацца з краінамі еўразвязу, якраз наконт прызнання, магчымай адмены санкцыяў. Беручы закладнікаў, калі мы згадваем Польшу, то тут мы ведаем, вядуцца перамовы на конт лёсу і Монаха Гавела, і Андрэя Пачобута. З літоўцамі папросту не атрымалася набраць закладнікаў людзей, то набралі ў закладнікі фураў. Ці можна вось так патлумачыць гэтую сітуацыю? Ну, я не бяруся ацэньваць маральны бок паводзінаў беларускага кіраўніцтва. Ну, дарэчы, сам Лукашенко не так давно разважаў на гэтую тэму, маўляў, вось кажуць закладнікі і так далей. Ну, але калі контрагенты гатовы гандлявацца на гэтую тэму, гатовы ісці на саступкі, гатовы нейкія крокі насустрач, чаму б не выкарыстоўваць гэтых закладнікаў, гэтых палітвязняў ці іншых формаў закладнікаў. Ну, дарэчы, Трамп у сваёй заяве ў нядзелю казаў менавіта слова закладнікі. Вось. Ну, кожны мае той тавар, той інструмент, якім можа карыстацца, які працуе. І калі гэта працуе, ну што? Спадар Валер, ну вось вы згадалі Трампа. Давайте тады я трошки канспіралогіі накіну, тому што мы маем побач Польшу, ось таксама яе згадвалі, і гатоўнасць польскіх уладаў якраз адкрыць мяжу. І ці можа выглядаць так сітуацыя, што якраз польскі бок з беларускім бокам дамовіліся, магчыма, пры пасярэдніцтве Трампа, магчыма, пры пасярэдніцтве Кітая, неістотна. І ці можа выглядаць сітуацыя, што Лукашенко не ідзе на саступкі Літве, таму што ему дастаткова адкрыта мяжы з Польшай. І нават калі Літва пойдзе на далейшае супрацьстаянне і закрые чыгуначныя злучэнні, каб праз яе тэрыторыю не ішлі беларускія тавары, то нічого страшнага, пойдуць праз польскую мяжу. Можа, гэтым таксама тлумачыцца ў партыі Лукашэнкі?
Ну, яна тлумачыцца рознымі чыннікамі, але факт тое, што сапраўды была гатова некая дамоўленасць з палякамі пра адкрыццё яшчэ 2 пунктаў пераходу на мяжы ў абмен на вызваленне нейкіх важных для Польшы палізняволеных, гаворка ішла пра Анджэя Пачобута, але ў звязку з тым, што Літва якраз у гэты час зачыніла мяжу, і Польша, праяўляючы салідарнасць, адклала рэалізацыю гэтай дамовы на 2 тыдні. Вось гэта факт, фактычна яго прагаварыў сам Лукашенко. Вось, ну, зразумела, што калі б адразу і Польша, і Літва, і Латвія зачынілі мяжу, то ціск на Лукашенко быў бы, конечно, большы. Вось, ну, а вось так атрымоўваецца, што розныя краіны закрываюць мяжу ў розны перыяд, сыходзячы з нейкіх сваіх уяўленняў пра мэтазгоднасць такога кроку. Ну, вось і маем такую сітуацыю. Спадар Валер, вы уже сказали, что на кону перамоваў з боку Менску, так, з Літвой. А мы ведаем, што якраз у гэтыя дні міністр замежных справаў Літвы знаходзіцца з візітам у Вашынгтоне, і якраз з дня на дзень чакаецца візіт амерыканскай дэлегацыі ў Менск. Так, Лукашенко ўжо 2 ці 3 разы за апошні тыдзень анансаваў гэтую сустрэчу і перамовы. Вось, улічваючы гэтую актуальную крызіс з Літвой і тое, што там прэм'ер-міністр, так, то бок амерыканская дэлегацыя таксама будзе ведаць пра гэтыя ўсе расклады на беларуска-літоўскай мяжы. Што на кону можа быць у беларуска-амерыканскіх перамоваў, улічваючы вось эту і літоўскую сітуацыю, і ранейшыя дамоўленасці, ну і, напэўна, нейкую звышмэту агулам адміністрацыі Трампа датычна Беларусі планаў? Ну, як ужо было адзначана прэс-сакратаркай Наталіяй Эйсман, прэс-сакратаркай Лукашэнкі, што на павестцы, на парадку дня 5-6 пытанняў. Мяркую, што пытанне канфлікту паміж Беларусю і Літвой будзе абмяркоўвацца падчас гэтай сустрэчы. Як яно вырашыцца, у якім пакеце, што ў гэтым пакеце будзе. Ну, відавочна, што будуць палізняволеныя. Трамп назваў лічбу 50. Вось, гэта можна сказаць дакладна. Палізняволеныя, пытанне пра сітуацыю на мяжы з Літвою, вось гэта дакладна. Некія яшчэ пытанні, так, адмена санкцый ці змякчэнне санкцый. Таксама будзе абмяркоўвацца і які будзе пакет, ці, як казаў Лукашенко, вялікая здзелка, вялікая ўгода. Ну, цяжка сказаць, ці гатовыя бакі сёння да такой вялікай угоды. Хутчэй не, чым так. Так, складаецца такое ўражанне. Дзякуй, спадар Валер Карбалевіч, аналітык з Радыё Свабода, правёў з намі час і растлумачыў, што ж адбываецца ў перамовах паміж Вільняй і афіцыйным Менскам, ну і у тым ліку будзе адбывацца з Вашынгтонам. І я толькі на хвіліначку каментар прачытаю аднаго з нашых гледачоў, неадчэпны ўспамін, піша: калісьці ў 2020-м гаварыў, што фальсіфікацыя выбараў адгукнецца яшчэ і будзе датычыцца кожнага. Фуры на мяжы з Літвой, збольшага гэта хатаскрайнікі, беларусы, якія працуюць на фірмы ў еўразвязе. Бумеранг ён такі. А мне спадабаўся, калі ты ўжо даў, так, мне спадабаўся ад Матахары каментар, што заўтра Лукашенко паедзе на мяжу і будзе стаяць на паддоне. Ну і так, да нашай наступнай, ну, бадай асноўнай на сёння тэмы, калі казаць пра яе вечнасць, стратэгічнасць для нашай нацыі, для нашай дзяржавы. Сёння ў 5-ю гадавіну смерці Рамана Бандарэнка неабыякавыя беларусы ля амбасады Беларусі ў Вільні ладзяць акцыю памяці героя плошчы пераменаў у Менску. І на месцы працуе наша здымачная група. Давайце паглядзім, як гэта выглядае. Беларусы, нагадаем, 5 год таму Раман Бандарэнка напісаў: «Я выходжу», выйшаў, ну а пасля знік.
Было проведена куча расследаванняў незалежных з неабвержнымі проста фактамі, аўдыёзапісамі, перамоваў, білінгаў, магчымых удзельнікаў таго, хто выкраў спачатку Рамана Бандарэнка, а пасля яго давёў да смяротнага стану. Мы памятаем таксама і гісторыю пра тое, што вышэйшае кіраўніцтва Лукашенка, сілавікі казалі пра тое, што Бандарэнка быў п'яным, што Бандарэнка загінуў у бойцы з іншымі грамадзянамі. Аднак у выніку спачатку было выяўлена лекарам, які і падзяліўся інфармацыяй, што экспертыза выказала, Бандарэнка быў цвярозы, не ўжываў алкаголю. Ну а пракуратура так і не знайшла тых грамадзянаў, з якімі нібыта Раман увязаўся ў бойку. Ну, зато знайшлі незалежныя расследавальнікі, у прыватнасці Байпол, які паіменна назваў, гэта людзі з найбліжэйшага атачэння Лукашэнкі, якія былі зафіксаваны на месцы. Гэта злачынства, абсалютна злачынства. Так што, ну што ж, чакае, напэўна, гэтых людзей разбіральніцтва, прынамсі, судовае разбіральніцтва. Пра гэта мы пытаемся ў нашай апытанцы, гэта добрае пытанне. І, дарэчы, 73% тых, хто прагаласаваў, гавораць пра тое, што так, пасля змены рэжыму на дэмакратычны, сапраўды дэмакратычны рэжым, забойцы Рамана Бандарэнкі будуць пакараныя. Вяртаемся з Вільні ў нашу студыю, дзе знаходзіцца таксама сястра Рамана, Вольга Кучеренка. Вечар добры вам. Добрый вечар. Добры. Дзякуем, што знайшлі час, сілы прыйсці да нас сёння ў студыю. Ну, і вось першае пытанне, як, уласна, вы праводзіце гэты дзень, ужо 5-й год. Мы разумеем, што цяпер вы выехалі з Беларусі, у эміграцыі знаходзіцеся. Ну, я практически сразу выехала в 2021 году, в конце 2021 года. Ну, и уже практически 4 года я здесь живу. А проводим день, ну, чаще всего мы созваниваемся с Роминой мамой и вспоминаем Рому, плачем, обсуждаем, вспоминаем какие-то ситуации хорошие и то, как все произошло, в общем-то. А мама у Менску застаецца? Ну да, она живет в Беларуси. Як яна дае рады? Еще раз? Як дае рады мама? Ну, по-разному. Падтрымка патрэбная ці натуральна, пэўна, патрэбная? Нет, поддержка, конечно, всегда нужна, но ее и немало и так, скажем так. На протяжении всего этого времени люди поддерживают, пишут, где-то случайно встречают ее и, естественно, не остаются равнодушными, подходят, высказывают какие-то там слова поддержки, благодарности за сына и так далее, там, спрашивают о какой-то помощи, если там вдруг нужна. Вот, то есть в этом плане как бы все это есть. Временами это как-то тише становится, временами там в памятные даты все-таки это как-то более становится ярко и заметно. Вот. Но в целом она как бы держится хорошо. Я за нее очень радуюсь, что она находит в себе силы для того, чтобы дальше жить, находить интерес в этой жизни и так далее. Вольга, мы сёння пытаем нашых гледачоў пра тое, як яны думаюць, ці будуць пакараныя ўрэшце злачынцы, забойцы Рамана. У нас некалькі варыянтаў адказу мы прапанавалі, што будуць пакараныя, калі зменіцца рэжым. Ёсць варыянт, што калі і будуць, то, напэўна, не тыя самыя галоўныя, а кагосьці знойдуць такога левага, як той казаў. І ёсць такі варыянт пра тое, што не будуць, да якога вы адказу схіляецеся, магчыма, у вас нейкі свой адказ ёсць, ці чакаеце вы таго, што не толькі пакараныя злачынцы, а што ўрэшце будуць названы імёны іх канкрэтныя і акрэсленая віна гэтых людзей. Вы имеете в виду официально на государственном уровне? Так.
Ну, конечно, никто не может знать наверняка, как жизнь и судьба распорядится, и кто в конце концов будет наказан, но я верю в то, что существует справедливый вселенский суд, и люди, которые на самом деле причастны к этому, они действительно будут или жизнью, или судом приговорены к тому, чего они заслужили, и на том уровне, какой процент участия их был в этом всем. Как будет на самом деле, очень сложно сказать, но я оптимистично настроена, в принципе, всегда по жизни, и поэтому я больше чем уверена, что наказание их найдет. Яшчэ хацеў у вас удакладніць, вы, напэўна, знаёмы з усімі гэтымі расследаваннямі, якія былі вось пра абставіны таго, як загінуў ваш брат, ці засталіся ў вас пытанні па гэтых расследаваннях вось па ўсёй гэтай трагедыі, альбо для вас усё відавочна? Ну, конечно, наверное, мне, как я его сестра, и я думаю, что и маме Роминой, хотелось бы, наверное, прям подробно знать всю внутрянку, как это произошло. Хотя достаточно многое нам известно. Мы по горячим следам сразу собирали всю информацию. То есть достаточно много нам известно. И еще плюс было независимое расследование, которое еще добавило какой-то информации для нас. Вот. Но все равно, конечно, это не полная информация. Наверное, она никогда не будет для меня полная, потому что я всегда на любую ситуацию в жизни смотрю через призму того, кто находился в этой ситуации. А в этой ситуации находился мой брат. И, наверное, в первую очередь мне хотелось бы знать, насколько тяжело это было, или все же он не почувствовал ту боль, которую чувствуют мы в первую очередь, ну и, наверное, все, весь народ, который сопереживал. Так, ну вы кажаце, што вы аптымістычна глядзіце, ну і наша аўдыторыя таксама аптымістычна глядзіць на эту справу. 74% упэўнены, што вінаватыя будуць знойдзеныя, і ну, мы таксама ў гэтым верым, хочам верыць і ведаем это па іншых, на жаль, так, да, выпадках і з тым жа Захаранкім. Хаця вось я глядзеў матэрыял якраз і бачу, як Лукашенко абяцаў знайсці вінаватых, так, ну вот маці Юрыя Захарнікі таксама абяцаў знайсці вінаватых. Няўжо следчыя органы, няўжо сілавікі не камунікавалі з вашай маці пасля вось этого рашэння пракуратуры аб спынення справы? Ці былі все-таки нейкія кантакты, ці былі все-таки нейкія спробы, можа, з іншых ведомстваў неяк эту справу па-новаму, ці прынамсі яе не закрываць? Ці неформальные контакты были? Ці мама в вакууме? Нет, ну ее же вызывали в Генеральную прокуратуру на допросы, но, к сожалению, она подписала бумагу о неразглашении. Понятное дело, что я не могу рассказывать о том, о чем с ней разговаривали там, но можно сказать так, что ее вызывали, но больше никого не вызывали, я имею в виду с той стороны, то есть подозреваемых каких-то. Это одразу было, так? А не теперь, так? Нет, сейчас вообще это все затихло, и вот с момента, как закрыли уголовное дело, хоть оно и было возбуждено, но там, спустя там, условно год, можно сказать так, его закрыли, и после этого уже, конечно, никакой информации, ничего не было. Да. Как сказал Лукашенко, перегарнули сторонку, как он любит говорить. Вольга, сегодня у нас кадры з акції памяти Романа ў Вільні, і мы перед гэтым злучаліся таксама з Вільняй, і адзін з удзельнікаў акцыі сказаў, што вельмі важна гаварыць сёння не столькі пра ахвяраў, колькі пра герояў. І, безумоўна, Роман — гэта адзін з герояў новай Беларусі. Напэўна, у памятны дзень важна таксама гаварыць пра то, які ён быў чалавек, якім ён быў і якім ён застаецца для вас. Я не знаю, как в других случаях, но в конкретном случае Ромы так случилось, что информация о нем как о человеке, она показана через призму всей ситуации, как он ушел из жизни. То есть он вышел, чтобы
вышел во двор, чтобы посмотреть, все ли в порядке, чтобы, ну, он понимал, что туда пришли люди, от которых добра не надо ждать, и он вышел просто проконтролировать, все ли там будет в порядке. Там дети играли, мамы с детьми были. И это вот сама суть Ромы, что он был таким защитником, заботливым человеком. От него всегда можно было дождаться поддержки, если ты там скажешь о том, что она нужна. И вот это сама суть Ромы. Он вышел просто постоять и посмотреть, все ли там будет в порядке. И мы все знаем, что там было, это все было заснято, что он никого там не трогал и ни с кем даже не хотел разговаривать. Он же был еще и мастаком, и детками занимался, так сказать. Да, и детей он просто безумно любил, и с моей дочкой очень любил проводить время. То есть это прямо из него вот исходило. Это невозможно было даже что-то иное про него подумать. Это был очень добрый, хороший, отзывчивый человек. Так, Вольга, а вы ж цяпер вот у эміграцыі выехалі адразу. Як даеце раду ў эміграцыі? Як вы бачыце на агул будучыню вот свайго жыцця? Ці як эта гісторыя паўплывала на вашу будучыню? Эмигрировать я, в принципе, и так собиралась и до этих событий. То есть, я эмигрировала не в связи с этой ситуацией. Просто уже потом, когда я эмигрировала, началась война в Украине, там начались проблемы с границами, с этими всеми визами, и я уже поняла, что надо оставаться. Вот. Но в целом, понятное дело, что эмиграция, в принципе, дается тяжело всем абсолютно, потому что эмиграция — это, мне кажется, одно из первых мест по стрессу на человека оказываемому. Вот. Тяжело, но ничего, я сильная девочка, поэтому справимся, справляемся все эти годы, поэтому и тут справимся. Но ли вы не можете вернуться теперь до дому? Мне никто прямо не говорит этого, но я и не хочу проверять, могу я или не могу. Лепш не проверяйся. Не буду. Так, але до магілу на брата не можете приехать. Калі думаеце, это стане магчымым? Ваше плане. Ці як вы живете? Як вы бачите будучыню? Я верю, что жизнь сама расставит все как надо, и что все происходит в нужный момент. Тогда, когда это нужно будет, тогда все случится. И для нас, для всех. Наші глядачі ще пишуть серед іншого, ось реагуючи на нашу розмову, ще на заявлену тему нашої розмови, вони говорять про те, що повинна бути вулиця ім'я Романа Бондаренка у Мінську. Як ви думаєте, наколькі нават варта ушановувати пам'ять Романа і інших загинулих ад рук лукашистаў? Тут інакш і не сфармулюеш. І на чым будаваць гэтае ушанаванне? Я вообще, как человек, имеющий высшее образование, прекрасно понимаю, насколько важно знать историю своей страны и знать правильную историю, не переписанную историю, чтобы правильно формировались ценности жизненные у людей, у будущих взрослых людей и так далее. И называть улицы именами героев или людей, которые сильно повлияли на течение истории или жизни страны, становления страны, это важно, потому что волей-неволей будут задаваться вопросом те, кто не знают, кто это, в честь кого названа улица и так далее. Здесь я говорю в общем про всех. Но Рому, естественно, я отношу к тем людям, которые в 2020 году оказали большое влияние на течение нашей истории. На будучыню? Я надеюсь, что да. Ольга, у нас не шмат часу застаецца насамрэч, але вы мяне прабачце, калі гэта будзе некарэктная прапанова, але магчыма, ёсць сэнс звярнуцца якраз і да людзей, якія спрычыніліся непасрэдна да гібелі вашага брата, што бы вы маглі ім зараз сказаць? Да я не знаю даже, что я хотела бы им сказать. Глядя на то, как они сейчас живут и что они сейчас делают, мне кажется, что у этих людей, в принципе, отсутствует понятие совести, и мои слова для них будут пустыми.
поэтому вряд ли они услышат меня и прислушаются. Но зато вас пачуюць іншыя беларусы. Ну, для белорусов я бы сказала, что я бы хотела, чтобы они продолжали верить и делать то, что от них зависит в рамках их возможностей для нашего будущего. Ольга, дякую вялікі вам. Дякую, Ольга, вам за час, за... Прыкра заўсёды так, што такія размовы эмацыйныя, так, і для вас яны дорага каштуюць, мы ведаем, але в сэнсе эмоцый, але і для многіх нашай аўдыторыі гэта вельмі важна пачуць і пабыць разам гэты час. І таксама зафіксаваць для гісторыі, для нашай будучай гісторыі, калі сапраўды будзе шанец пакараць публічна злачынцаў і ушанаваць, што самае важнае, ушанаваць памяць і ромы, і іншых нашых герояў. Дзякую вялікі вам за размову. Дзякую. Гаспадарству хочам нагадаць, Вольга Кучаренка, стрэчная сястра Рамана Бандарэнкі, была з намі ў студыі. Цяпер час складана нам цяпер перайсці да нашай традыцыйнай... Такая рэальнасць беларуская, як бы вось тут яно побач і трагедыя, і трэш, у кагосьці і радасць адначасова. У нас будзе свята. Такая кантрасная беларуская рэальнасць. Самы час прыгледзецца да жыцця беларускіх рэгіёнаў. Это рубрыка, якую мы традыцыйна робім супольна з выданнем БГ Медыя. І сёння так, як сказаў Валера, ад радасці пачынаем. На Століншчыне свята. У цэнтральнай раённай больніцы запрацаваў новы лічбавы рэнтгенаўскі апарат, які забяспечвае больш дакладныя здымкі пры меншай радыяцыйнай нагрузцы. На яго з рэспубліканскага бюджэту выдаткавалі больш за 174 тысячы рублёў. Это што? Вось абноўлены кабінет для рэнтгену абышоўся прыблізна ў 450 тысяч рублёў. Гэта амаль у 2,5 разы даражэй за сам апарат. Гэтыя лічбы выклікалі здзіўленне карыстальнікаў сацыяльных сетак. Хтосьці з каментатараў задаўся пытаннем, што можна зрабіць у пакоі на 450 тысячаў. Ад жыхароў Століна ў сеціве гучалі як страхі наконт вялікіх чэргаў на рэнтген, так і некаторыя практычныя пытанні. Напрыклад, ці хопіць кваліфікаваных спецыялістаў для працы на лічбавым абсталяванні. І паводле мясцовых уладаў сёлета ў развіццё медыцыны Століншчыны ўклалі больш за 2 мільёны рублёў. Грошы скіраваныя на закуп абсталявання, абнаўленне аўтапарку і мадэрнізацыю шпіталяў. Ідзем далей. Цішыня ў гарадскім аўтобусе. Не заўсёды добрая з'ява. Жыхар Віцебску звярнуўся ў Віцебск Аблаўтатранс з просьбаю аднавіць абвяшчэнне прыпынкаў проста не наважна на якой мове, прыпынкаў у грамадскім транспарце. Бо, заўважыў мужчына, калі на дварэ цёмна, не заўсёды відаць, дзе цяпер едзе аўтобус. Таму лёгка прапусціць патрэбны прыпынак. Для мяне наогул здзіўленне, што ў Віцебску гэтага не робяць. Слухай, зато эканомія, можна новы кабінет чыноўніку, якую-нибудь, прабач мяне, тачку можна каму-нибудь. Замест, людзі, што людзі? Як кажуць, кармавая база. Так, Віцбіч таксама падзяліўся ўласным досведам. Прыпынкі ў аўтобусах або называюць няправільна, або ўвогуле не абвяшчаюць. Падтрымалі мужчыну ў ягоным закліку іншыя інтэрнэт-карыстальнікі. Адзін з каментатараў заўважыў, што калі едзеш у прадмесцях Віцебску, апавяшчэнняў няма ўвогуле. Некаторыя беларусы мяркуюць, што вінаватыя кіроўцы, якія не ўключаюць гукавога апавяшчэння прыпынкаў, або самыя пасажыры, што слухаюць музыку і не чуюць. Не ведаю. І Гомельшчына. Пешаходны мост праз Сошу ў Гомлі урачыста адкрыты перад 7 лістапада. Это вельмі шырока таксама асвятлялі, як і дзяржаўная прапаганда. Ужо трапіў пад хвалю крытыкі. А менавіта праз візітоўку абноўленай канструкцыі бронзавых рысяў. А гэта, увага, сімвал гораду. Карацей, паводле задумы гарадскіх уладаў, скульптуры павінны падкрэсліць прыродны характар рэгіёну і стацца папулярным месцам для фатаграфавання. Аднак, адна з фігураў выклікала пытаннічкі ў спецыялістаў і гараджанаў. Рысь, як аказалася, часткова перакрывае лесвічны маршрут, так это называецца, і доступ да парэнчаў, што парушае будаўнічыя нормы. Асобам з інваліднасцю або сталым гомельцам цяпер давядзецца абыходзіць перашкоду, рызыкуючы страціць раўнавагу.
Ну, яшчэ одно новаўвядзенне, гэта метровыя шкляныя пляцоўкі ў Насціле. Гарадскія ўлады заявілі, што гэта дазволіць убачыць сош пад нагамі. Але на практыцы эфект аказаўся сумнеўным, мяркуюць мясцовыя жыхары. Адзін з карыстальнікаў прынамсі адзначыў, што шыба ў Насціле ўжо мутная і брудная. Ну і пры гэтым у сацыяльных сетках немало захопленых водгукаў, будзем справядлівыя. Гомельцы радуюцца, што мост нарэшце адрамантавалі і адзначаюць якасць праведзеных працаў. Ну а ад сябе я дадам толькі, што ведаеш, ну там падумаеш, інвалідам нейкаму там не праехацца. Галоўнае, каб усім чыноўнікам з мясцовага гарвыканкаму добра было прайціцца пасля цяжкай працы на блага народу. Варта значыць, што на адкрыцці моста якраз і толькі чыноўнікі там знаходзіліся, а ўсе жыхары Гомеля, звычайна, якія хацелі прыйсці на адкрыццё, іх не пусцілі. Або не для іх мост. Так, і яны былі пакрыўджаныя супер. На гэтым сканчаем мы не толькі агляд нашых навінаў, цікавостак з рэгіёнаў, а і цалкам нашых сённяшні гадзінны эфір. Дзякуем вам вялікі за ўвагу, за упадабанне, за шматлікія каментары, за падтрымку ў сённяшні дзень, у гадавіну смерці Рамана Бандарэнка. Таксама гэта надзвычай важна, за вашу салідарнасць. І для вас працавалі, як паўтаруся, самы энергічны белсатавец Алесь Залеўскі і я, Валер Руселік. Валера Руселік, не паспеў я цябе характарызаваць. Ну і добра. Добрага вечара і да хуткай сустрэчы.